Перамог чэмпіёна свету ў шахматах. 18-гадовы беларус Дзеніс Лазавік перамог Мангуса Карлсона ў міжнародным рапід-турніры. У эфіры «Аб'ектыў» з вами Юлія Лабанова. Вітаю і сёння ў нашым выданні. Падсадная тройка ў кожны выбарчы ўчастак. Ініцыятыва Белпола павяла пра схему, паводле якой зарганізаваная фальсіфікацыя вынікаў галасавання на выбарах у Беларусі. Более 95% это фальсификаторы со стажем. Но даже при этом режим все равно занимался полной проверкой представителей Центральной избирательной комиссии. З лозунгамі перадвыбарчай кампаніі на навагоднюю ялінку. Лукашенко павіншаваў беларускіх дзяцей са святам, але не згадаў украінскіх, незаконна вывезеных у нашу краіну з акупаваных тэрыторыяў. Падчас знаходжання на тэрыторыі Беларусі ў адносінах да украінскіх дзетак ажыццяўляецца індактрынацыя. Калі іх спрабуюць фактычна перавыхаваць у інтарэсах Расіі. Штучная ці натуральная ялінка? Які святочны атрыбут выбраць? Яна, мажліва, пафарбаваная ў якую-небудзь фарбу, там дададзены блёсткі, і ўсё гэта вельмі ускладняе яе перапрацоўку. Ініцыятыва «Белпол» прэзентавала справаздачу, як рэжым Лукашэнкі фальсіфікаваў і працягвае фальсіфікаваць выбары ў Беларусі. Галоўную ролю ў фальшаванні вынікаў галасавання адыгрывае так званая тройка – старшыня камісіі, ягоны намеснік і сакратар. Паводле падлікаў Белполу, ажно 97% асобаў у складзе сёлетніх троек маюць досвед фальсіфікацыяў з папярэдніх выбараў. Падрабязней Аліна Скрабунова. Гэтую справаздачу пра фальсіфікацыю выбараў у Беларусі ініцыятыва «Белпол» ужо не раз прэзентавала на закрытых сустрэчах у розных краінах. Цяпер жа яна трапіла ў рукі грамадскасці. З дакладу мы можам даведацца, якім чынам рэжым Лукашэнкі фальсіфікуе выбары ў Беларусі, а таксама, якія парушэнні заканадаўства ў выбарчай кампаніі 2025 года ўжо выявіў «Белпол». Паводле дакладу, сістэма незаконнага ўтрымання ўлады ў Беларусі трымаецца на ліквідацыі з выбарчай гонкі патэнцыйна моцных супернікаў, стварэнні эксклюзіўных умоваў для Лукашэнкі, поўнага кантролю выбарчых камісіяў і абмежавання правоў назіральнікаў. Выборов нет. И здесь даже говорить о каких-то фальсификациях смысла большого нет. Просто выборов нет. И все то, что происходит, это бутафория, это театральная постановка, это попытка перевернуть эту так называемую страницу. Галоўная роля ў справе фальсіфікацыі кладзецца на так званую тройку – старшыню камісіі, ягонага намесніка і сакратара. Паводле Белполу, незважаючы на спосаб падліку галасоў, яны падаюць у цэнтральную камісію тыя вынікі, што неабходна падаць. Более 95% это фальсификаторы со стажем. Но даже при этом режим все равно занимался полной проверкой представителей Центральной избирательной комиссии посредством, естественно, спецслужб белорусских, то есть КГБ, и также подключалось к этому так называемое МВД. Што да сёлетняй выбарчай кампаніі, Белпол робіць выснову, што ў ёй увогуле няма кандыдатаў ад дэмакратычнай апазіцыі. А тыя, што ёсць, цытата, цалкам падкантрольныя Лукашэнку. У якасці кандыдатаў на прэзідэнта, акрамя Лукашэнкі, Цэнтр выбаркам зарэгістраваў Олега Гайдукевіча, Ганну Канапацкую, Александра Хіжняка і Сергея Сыранкова. Это не ёсць альтэрнатыва, ні персанальная, ні праграмная. Я б хутчэй назваў гэта давераныя асобы Александра Лукашэнкі. Таму што па асноўных пытаннях яны падтрымоўваюць Лукашэнку, гэта значыць падтрымоўваюць тую сістэму, якая ёсць у Беларусі, і тую палітыку, якая праводзіцца. Незалежнага назірання на выбарах прэзідэнта 2025 года увогуле не будзе, зазначаюць у дакладзе. Гэта значыць, што дэмакратычныя партыі і арганізацыі не вылучаюць сваіх сябраў у якасці назіральнікаў на выбары.
У гэтым годзе ні мы, ні праваабаронцы не заклікаюць да таго, каб людзі у Беларусі ішлі і акрэдытаваліся пры гэтых камісіяў. Ну і адказ чаму вельмі просты, бо гэта зараз гэта небяспечна. Мы ведаем, што назіральнікаў, тых, хто акрэдытаваліся ў 2020 годзе, праз некалькі месяцаў пачалі рэпрэсаваць, просто прыходзіць з обшукамі, арыстоўваць і гэтак далей, гэтак далей. Місію назіраць за выбарамі сумленныя людзі ды іншыя арганізацыі ўсклалі на сябе. Хаця з-за мяжы гэта зрабіць будзе вельмі няпроста. Менш грамадзян у Беларусі зараз, можа быць, тых, хто не з'яўляецца аўдыторыяй Белсату ці іншых незалежных медыа, яны атрымаюць менш інфармацыі пра тое, як адбываецца кампанія, бо мы ўсе ведаем, што прапаганда ў прынцыпу нарошчвае свае ахопы, і да часткі грамадзян мы проста не можам так лёгка дагрукацца, кажучы пра тое, што так, гэтыя выбары проста-напроста не сумленныя. Сёлетнюю выбарчую кампанію шмат якія інстытуцыі, сярод якіх Міжнародны камітэт парламенту Чэхіі ды дакладнікі аб Беларусі пры еўрапейскім парламенце ўжо назвалі імітацыяй і кампаніяй, якая не адпавядае стандартам АБСЕ. Аліна Скрабунова, Белсат. Увесь дзяржаўны апарат у Беларусі рыхтуецца да выбараў 2025. Лукашенка ж назваў гэтую сітуацыю перадвыбарчую вакханаліяй. Пра гэта ён заявіў падчас дабрачыннага свята ў межах акцыі «Нашыя дзеці». На імпрэзу ў Палацы Рэспублікі сёння сабраліся больш за 2000 хлопчыкаў і дзяўчатак з усіх рэгіёнаў Беларусі. Тэму працягнем у наступным матэрыяле. Но есть такое слово, которое недавно на щит подняли – «надо». Понимаете, надо. З лозунгам сваёй перадвыбарчай кампаніі Лукашенко прыйшоў на дабрачыннае свята да дзяцей. Шмат казаў пра важнасць навучання, падзякаваў настаўнікам і выхавальнікам за іхную працу. Не забыўся і пра віншаванні. С Новым годом всех вас! Святкаваць Новы год у Беларусі будуць і дзеці з акупаваных тэрыторыяў Украіны, да вывазу якіх датычны рэжым Лукашэнкі. Мы будем из союзного бюджета нашего Беларуси и России финансировать эти поездки. Россия и Беларусь. Мы это делаем и будем делать. Напярэдадні ў нашу краіну прыбыла чарговая група няпоўнагадовых з непрызнаных ЛНР і ДНР. Зарганізаваў візіт фонд паралімпійцы праўладнага грамадскага дзеяча Алексея Талая. 40 дзяцей скіравалі ў Віцебскую вобласць, афіцыйна дзеля аздараўлення. А 33 дзіцяці з Луганскай вобласці размясцілі ў санаторыі Дубравенка каля Магілёва. Возраст детей от 5 лет, маленький ребенок 5-летний, и старше 15 лет. Мальчики и девочки все одинаковые. Здесь дети с интерната, они организованный коллектив интернатовский. Аднак не толькі фонд Талая датычны да перамяшчэння украінскіх дзяцей. У пачатку снежня праўладнае грамадскае аб'яднанне «Белая Русь» зарганізавала прывоз у нашу краіну 38 хлопчыкаў і дзяўчатак з гэтак званай ДНР. Калі казаць агулам пра маштабы прымусовага вывазу украінскіх дзяцей з акупаваных тэрыторыяў у Беларусь, то, паводле Паўла Латушкі, гаворка пра 3500 хлопчыкаў і дзяўчатак. Сёння Талай называе лічбу больш за 5000 дзяцей за перыяд 2022-2023 і на сённяшні стан 2024 года. Мы пры перадачы матэрыялаў у Міжнародны крымінальны суд перадусім фокусуемся на дзецях-сіротах, дзецях з інваліднасцю, а таксама з непоўных сем'яў. Бо не факт, што усе абсалютна з 5000 дзяцей з Украіны незаконна вывозіліся на тэрыторыю Беларусі. Летась каманда НАУ двойчы перадавала ў Міжнародны крымінальны суд дакументы пра датычнасць рэжыму Лукашэнкі да гэтага злачынства. Меня в уголовный суд. За что? Сёлета пра ролю рэжыму Лукашэнкі ў незаконным перамяшчэнні ўкраінскіх дзяцей казалі падчас паседжання камісіі бяспекі і супрацы ў Еўропе. Слуханні прайшлі ў пачатку снежня ў Кангрэсе ЗША. Рэжым Лукашэнкі вучыць украінскіх дзяцей імкнуцца паміраць за краіну, якая здзяйсняе злачынства ў дачыненні іх самых. Гэта адная з частак глобальнай расійскай палітыкі ў справе ліквідацыі украінскай нацыянальнай ідэнтычнасці праз іхную агрэсіўную вайну. Цяпер жа ў Беларусі плануюць таксама надаваць дапамогу сем'ям з акупаваных тэрыторыяў Украіны, якія страцілі на вайне блізкіх. Напярэдадні ў Свята-Елісаветінскім манастыры ў Менску, вядомым сваёй прарасейскую пазіцыяй, адбылася першая такая праграма. Сярод арганізатараў усё той жа фонд Талая. Ірына Юрыева, Белсат.
Публічная перапалка паміж Лукашэнкам і прэм'ер-міністрам Арменіі Ніколам Пашыньянам адбылася падчас паседжання найвышэйшага савету краінаў ЕС. Лукашенко запрапанаваў, каб наступнае паседжанне гэтай арганізацыі прайшло ў Менску. На лета старшынства ў ЕС пераходзіць да Беларусі. Пашыньян адказаў, што армянская дэлегацыя возьме ў ім удзел праз відэасувязь. Что у вас за проблема? Далеко до Минска или некому вас подвезти? Ну, мы организуем доставку вашей делегации, если нужно. Александр Григорьевич, я по этому поводу выступил с публичным заявлением, и это заявление остается в силе. Рассмотрим ваше заявление. А что тут рассмотреть? Вы не можете рассмотреть мое заявление, потому что мое заявление это не подлежит к рассмотрению. Да, мы это только его... Мы рассмотрим, может, телевизора не будет, чтобы вы дистанционно выступали. Нет проблем, нет проблем, нет проблем. Я понимаю, что, может, у вас появились еще и проблемы с телевизорами. У публікацыі Белта неабходнасць для Пашыньяна прыехаць у Менск патлумачылі захадамі бяспекі. Маўляў, калі той далучыцца да абмеркавання праз відэасувязь, сакрэтную інфармацыю могуць скрасці. Сам Пашыньян яшчэ ў чэрвені заявіў, што ніколі не паедзе ў Беларусь, пакуль уладу будзе ўтрымліваць Лукашенка. Ён абвінаваціў таго ў падтрыманні Азербайджану напярэдадні вайны за Нагорны Карабах. Чаму ўвогуле Лукашенко ўзняў гэтую тэму, патлумачыў Рубен Міграб'ян з Армянскага інстытуту міжнародных стасункаў і бяспекі. Лукашенко в очередной раз выступил в роли, скажем так, Марии Захаровой только с усами. И это было по заказу господина Путина, который также был, ну, скажем так, вот, в каком-то душевном дискомфорте по факту неприезда Пашиняна. Вот и, ну, скажем так, по формально уважительной причине неприезда его на эти очередные посиделки в Петербург. Поэтому ввиду вот такой патологически закомплексованной натуры господина Путина, ему очень захотелось загнать Пашиняна в дискомфорт, и, естественно, он это сделал посредством Лукашенко в очередной раз. Не ўпусціў Лукашенко і магчымасці чарговы раз папрасіць штосьці ў Пуціна. Гэтак пасля саміту ЕС беларускі дыктатар захацеў ад кіраўніка Крамля дзясятак ракетаў «Арэшнік», чым вельмі здзівіў Пуціна. Той вымушана прызнаў, што ў Расіі арэшнікаў мала, аднак прыгразіў новымі ударамі гэтай зброі па ўкраіне. Навошта Лукашенко просіць і чаму Путін не спяшаецца у нашым сюжэце? Я говорю, что пока 10 комплексов, а потом, если будет желание у Владимира Владимировича, и больше орешников. Он вас опять на камеру. Пасля паседжання найвышэйшага еўразійскага эканамічнага савету Александра Лукашенко чарговы раз папрасіў у Пуціна балістычныя ракеты «Арэшнік». Ужо на прэсавай канферэнцыі расійскі кіраўнік патлумачыў сваё здзіўленне колькасцю запытаных Лукашенком ракетаў. У нас пока немного этих систем «Орешник». Они у нас есть. И не одна система. Но мы не спешим их применять. Путин подтвердил, что Россия планует разместить «Орешник» у Беларуси, однако не привел подробязностей. Неведомо, что там будет праз полгода, потому что плануются некие перамовы, может, эти перамовы поменяют всю систему региональной безопасности. Тому это такая цьмяная история, это худший такой риторичный прием, символичная пагроза, чым рэальная. Упершыню просьбу размясціць у Беларусі ракеты «Арэшнік» Лукашенко агучыў у размове з расійскімі прапагандыстамі у Астане на саміце АДКБ яшчэ ў канцы лістапада. У пачатку снежня на паседжанні найвышэйшага дзяржаўнага савету саюзнай дзяржавы ў Менску ён публічна папрасіў «Арэшніку» Путина. Очень бы просил вас, чтобы вы подумали и согласились с моей просьбой
Ну, нас упрекают ядерное оружие разместили и так далее. Это не ядерное оружие. Путін тады паабяцаў паставіць ракеты ў другой палове наступнага года. Пазней пра тэрміны ён перастаў казаць. Тым часам Лукашенко неаднаразова згадваў гэтую зброю падчас публічных выступаў. Сам Путин, российская пропаганда разгарнула вялікі ажыятаж вакол гэтага арэшніка. Маўляў, все, ставілася суперзброя, цяпер мы непераможаныя. Лукашенко хацеў бы паўдзельнічаць у гэтым хайпе. Ён любіць аказацца ў цэнтры ўвагі, і калі там здараюцца нейкія важныя падзеі, ці то ў Расіі, ці то ў свеце, Лукашенко тут як тут. Пры гэтым Пуцін у снежні двойчы паўтараў пагрозу зноў ударыць арэшнікам па ўкраіне ў адказ на выкарыстанне ЗСУ дальнабойнай амерыканскай зброі. 11 снежня выведка ЗША папярэджвала пра пагрозу новага запуску балістычнай ракеты, аднак яго так і не здарылася. Гэта фактычна раскансерваваны і адноўлены праект РС-26 «Рубеж». Вось што такое арэшнік. Рубяжы існавалі ў невялікай колькасці выключна для выпрабаванняў, да таго, як ад іх адмовіліся. Гэта унікальная і вельмі дарагая ракета, але цяпер для расійскага ВПК амаль немагчыма аднавіць вытворчасць гэтай ракеты. Сёння ж выданне Financial Times апублікавала артыкул, у якім сцвярджае, што для вытворчасці ракетаў арэшнік выкарыстоўваюцца заходнія тэхналогіі, у прыватнасці праграмнае забеспячэнне для станкоў, што апрацоўваюць метал, набылі ў нямецкіх і японскіх кампаніяў. Амаль усе сучасныя расійскія крылатыя ракеты маюць замежныя камплектавальныя. Калі б у Расіі была магчымасць імпартазамясціць іх, яна б вырабляла ў дзесятак разоў больш ракетаў за месяц, чымся цяпер. Але яна абмежаваная санкцыямі і магчымасцю кантрабанды. І маштабная вытворчасць ракеты «Арэшнік» немагчымая праз санкцыі і адсутнасць тэхналогіяў. Пра ракету «Арэшнік» стала вядома пасля ўдару Расіі па заводзе ў Дняпры 21 лістапада. Высветлілася, што гэта балістычная ракета сярэдняй далёкасці. Яна здольная несці ядравыя баягалоўкі. Аднак для ўдару па ўкраіне расійскія войскі выкарыстоўвалі бяз'ядравы варыянт. Антон Бяздольны, Белсат. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. Каб яго наведаць, дастаткова навесці камеру тэлефона на QR-код на экране і перайсці па спасылцы. Калі для вас гэта бяспечна і вы не ў Беларусі, падпісвайцеся і заставайце ў курсе актуальных навінаў. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа ўмове. Бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. У горадні распачаўся завочны суд над блогерам Антонам Матолькам, аўтарам тэлеграм-каналаў «Матолька Хелп» і «Беларускі гаюн». Працэс вядзе суддзя Ігор Собаляў. Вінавацяць Матольку паводле 13 артыкулаў крымінальнага кодексу. Сярод іншага, гэта змова з мэтаю захапіць уладу, дыскрэдытацыя Беларусі, распальванне варожасці і здрада дзяржаве. Да таго ж Матолька нібыта заклікаў беларусаў браць удзел у пратэстах і актах тэрарызму. Усе гэтыя дзеянні паводле пракуратуры нанеслі шкоду краіне памерам больш за 30 мільёнаў рублёў. У Лагойску руйнуюць стайні былога палацава-паркавага комплексу Тышкевіча. У відэа, на якім відаць, як працуе будаўнічая тэхніка, апублікаваў тэлеграм-канал «Лагойская манюка». Згодна з прадстаўнікамі мясцовага краязнаўчага музею, пабудова не ўяўляла гістарычнай каштоўнасці, маўляў, аўтэнтычны там толькі падмурак. Вялікі палацава-паркавы комплекс пабудавалі ў Лагойску ў пачатку 19 стагоддзя. Пазней там дзеяў першы ў Беларусі музей старажытнасцяў. За савецкім часам яго выкарыстоўвалі як турму НКВД, а пазней падарвалі немцы. З таго часу засталася толькі стайня, яе выкарыстоўвалі як жытло. Калі ў гэтага аб'екта быў пашпарт ці была зона аховы, і там, хутчэй за ўсё, прапісана, што любыя змены, знішчэнне ці штосьці такое, яно забаронена. То бок мясцовыя ўлады, хутчэй за ўсё, падышлі да гэтага не з пункту гледжання падыхода па ахове гісторыка-культурнай спадчыны, а фармальна, бюракратычна. Ну, вось як чыноўнікі. Вось напісана цокаль, напісана падмурак. Вось гэта і ахоўваецца. Ёсць верагоднасць, што яны парушылі заканадаўства аб ахове гісторыка-культурнай спадчыны мясцовай улады, і зараз у іх будзе, хутчэй за ўсё, пытанні, звязаныя з Міністэрствам культуры. Азербайджанскія авіалініі папярэдне назвалі прычынай авіякатастрофы борта Embraer 190
вонкавае фізічнае і тэхнічнае ўздзеянне. Пра гэта напісана ў паведамленні кампаніі аб прыпыненні палётаў у 7 расійскіх гарадоў. Акрамя гэтага, ацаніўшы рызыкі, на месяц перапынак у палётах зрабіла казахстанская авіякампанія «Казак Эйр». А нацыянальны перавознік Ізраілю адмяніў рэйсы паміж Тель-Авівам і Масквою, пакуль толькі на бліжэйшы тыдзень. Пра гэтую ды іншыя тэмы ў свеце апавядзе Руслан Ігнатович. Депутат парламенту Азербайджану Расим Мусабекаў у інтэрв'ю мясцоваму выданню «Туран» заявіў, што расійскі бок мусіць перапрасіць за збіццё азербайджанскага цывільнага самалёта. На месцы авіякатастрофы ў казахскім Актау знайшлі ўжо другі бартавы самапісец. Тым часам у Расіі упершыню пацвердзілі, што перад катастрофай самалёта азербайджанскіх авіялініяў у аэрапорце Грознага быў уведзены рэжым «Дыван» праз атаку украінскіх дронаў. Паводле кіраўніка Росавіяцыі Дмітрая Ядрова, камандзір самалёта двойчы спрабаваў пасадзіць лайнер, але праз шчыльны туман і адсутнасць бачнасці пастанавіў ляцець у Актау. Скорее всего, будут попытки размазать вину. Уже вчера появлялись альтернативные версии, украинский след, теракт и так далее, и так далее. Они, я думаю, будут нарастать, хотя веры им, наверное, будет не так много, но они будут нарастать, что, думаю, неизбежно будет вызывать раздражение в Баку, и практически мы свидетели начала кризиса на линии Москва-Баку. Самолет азербайджанскіх авіялініяў, які выконваў рэйс з Баку ў Грозны, разбіўся ля Актау 25 снежня. На борце былі 67 чалавек, з якіх 38 загінулі. Першы паўночна-карэйскі вайсковец, узяты ў палон Украіною, памёр. Прычыною сталася пагаршэнне стану праз атрыманыя раненні, паведамляе агенцтва Йонхап са спасылкаю на выведку Паўднёвай Карэі. Выведкі ЗША і Украіны заяўлялі, што ўсяго ўлады КНДР адправілі ў Расію ад 10 да 12 тысяч вайскоўцаў для ўдзелу ў вайне супраць Украіны. У Паўднёвай Карэі парламент абвясціў імпічмент выканальніку абавязкаў прэзідэнта Хан Ток-Су. Да гэтага імпічмент быў абвешчаны прэзідэнту Юн Сок Ёлю, які быў адхілены ад улады за спробу ўвесці ваенны стан у краіне. Гэтая сітуацыя выклікала шырокі рэзананс як у краіне, гэтак і на міжнароднай арэне. Дакладныя прычыны імпічменту пакуль не раскрытыя, але аналітыкі мяркуюць, што пастанова парламенту звязаная з абвінавачваннямі ў злоўжыванні уладай і карупцыйных схемах, якія ўжо раней уздымаліся ў дачыненні найвышэйшага кіраўніцтва краіны. Прэзідэнт Нямецчыны Франк-Вальтер Штайнмаер распусціў Бундестаг. Гэтае рашэнне прынятае ў адказ на запыт федэральнага канцлера Оляфа Шольца. Пазачарговыя выбары ў нямецкі парламент прызначаныя на 23 лютага 2025 года. Напярэдадні Штайнмаер казаў пра намер распусціць Бундестаг пасля таго, як парламент выказаў вотум недаверу Оляфу Шольцу на фоне распаду кіроўнай кааліцыі. У румынскай камуне Дая Рамына ўжо 400 гадоў захоўваецца традыцыя бутэа пачарылёр. На другі дзень калядаў хлопцы ў народных строях абыходзяць дамы з дзяўчатамі, запрашаючы іх на святочны баль. Паводле традыцыі бацькі дзяўчат частуюць гасцей пірагамі, прысмакамі і віном. Рыхтавацца да свята пачынаюць за месяц, а строі, у якіх выступаюць маладзёны, могуць быць старэйшыя за 100 гадоў. Традыцыя перарывалася толькі ў гады вайны, але сёння зноў прыцягвае ўвагу турыстаў і мясцовых жыхароў. Руслан Ігнатович, Белсат. І вернемся ў Беларусь. Там прайшоў закрыты перадпаказ поўнаметражнага анімацыйнага фільму пра Белавежскую пушчу. Аўтары запэўніваюць, што мультфільм цалкам створаны нейрасеткамі. Маўляў, людзі бралі ўдзел толькі ў агучванні, мантажы і напісанні музыкі. У аснове сюжэту гісторыя хлопчыка Дімы, які пераехаў з бацькамі ў вёску. Там ён пазнаёміўся з дзяўчынкай Алесяй і зубром Бублікам. Што да супадзенняў з персанажамі іншых анімацыйных сусветаў, то яны, імаверна, выпадковыя. Апошняя падрыхтоўка перад Новым годам. Што пакласці пад ялінку, рашэнне індывідуальнае, а вось пад якую ялінку, штучную ці натуральную, ужо тэма для абмеркавання.
Як сумясціць святочны настрой і пры гэтым не нашкодзіць навакольнаму асяроддзю, раскажа Андрей Суджыц. Якую ялинку ставить? Живую ці штучную? Что абраць? Асалоду ад хвойнага паху коштам прыбірання апалых іголак? Ці выдаткаваўшы грошы аднойчы гадамі радавацца вечназялёнаму пластыкаваму дрэўцу? Александр Жданович, ён жа Маляваныч, свой выбар зрабіў даўно. Толькі натуральнае я любіў, заўсёды з дзяцінства, я памятаю, мае бацькі ставілі, а потым і калі ў мяне дзеці нарадзіліся, увесь час мы... І потым яны выраслі, і это працягвалася. І потым, калі я стаў прафесійным Дедам Морозам і стаў ездзіць, так што ось, ну, да дзетак, і заўсёды было прыемна, калі заходзіш там у кватэру віншаваць дзіцёнка і пахне ялінкай. Што ж да штучнай ялінкі, яна мае ўратаваць жывое дрэва, захоўваючы тым самым прыроду. Аднак у складзе штучнай елкі ёсць металічны каркас і складаныя кампазітныя матэрыялы. Яна, мажліва, пафарбаваная ў якую-небудзь фарбу, там дададзены блёсткі, і ўсё гэта вельмі ускладняе яе перапрацоўку. Па факце, такія елкі з большай верагоднасцю яны не перапрацоўваюцца, а проста потым пры выкіданні такой елкі яны проста потым спальваюцца на гэтых смеццеперапрацоўчых заводах. У выніку вугляродны след ад вырабу такой ялінкі параўнальны з вырошчваннем 30-40 натуральных у пітомніку. Каб сапраўды не нанесці шкоды прыродзе, штучную прыгажуню раяць выкарыстоўваць 20-30 гадоў. Натуральная ялінка мае паходзіць з пітомніку, а не з лесу. Варта звярнуць увагу і на месца, адкуль яе прывезлі. Выбіраць дрэва, якое лакальна, якое ўсё ж такі пасадзілі і вырасцілі ў Беларусі. Таму транспартны след будзе мінімальным ад такой елкі. Просто гэта будзе значыць, што на яе дастаўку было менш патрачана мінімум паліва. Яшчэ адзін варыянт – жывая ялінка ў катцы, якую можна купіць або нават узяць у арэнду, а пасля святаў выкарыстаць у азеляненні. Самы зялёны варыянт – зробленыя сваімі рукамі ялінкі з падручных матэрыялаў. Такі варыянт на гэтыя святы абраў і Маляваныч. Мы батлейку паказвалі, і дзяўчынка сама сваімі рукамі она зрабіла вось такую ялінку, мне падаравала. Увогуле, канешне, я шчаслівы чалавек, што дзеці вельмі любяць гэтага Маляваныча і заўсёды што-небудзь такое сваімі рукамі альбо малююць, альбо такіх вось падарункаў у мяне заўсёды ёсць. Мне это мілей, чым нейкая там, можа быць, вялікая нейкая елка. У горадні напярэдадні святаў нават зладзілі конкурс самаробных арт-ялінак. Цэнтр гораду ўпрыгожылі 50 дызайнерскіх навагодніх інсталяцыяў. Андрей Сульжыц, Белсат. Парушэнне закону, фальсіфікацыя і паўсюдны кантроль КДБ. Як у Беларусі спланавалі імітацыю выбараў, пра гэта даведаўся Белпол, а падрабязна паразмаўляў з прадстаўніком ініцыятывы мой калега Вітаў Ціўчык. Глядзіце пра замгненне ў праграме Белсат Зум. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Беражыце сябе і да сустрэчы.